Што здарылася ў сям'і Азаронка, чаму Лукашенка псіхуе і крычыць на важнай нарадзе, а таксама як яго былы міністр зарабляе мільёны на страшнай бядзе? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Трагедыя адбылася ў сям'і прапагандыста Рыгора Азаронка. Раптоўна памёр яго бацька, таксама вядомы прапагандыст. Юрый Азаронак стаў шырока вядомы ў 95-м годзе пасля таго, як зняў дакументальны фільм з назвай «Нянавісць, дзеці хлусні». У ім Азаронак старэйшы параўноўваў апазіцыю з дзеячамі другой сусветнай і актыўна выкарыстоўваў архіўную кінахроніку перыяду нацысцкай акупацыі. Стужка з'явілася на тэлеэкранах акурат напярэдадні рэферэндуму, які змяніў статус беларускай мовы і скасаваў гістарычную сімволіку – бел-чырвона-белы сцяг і герб пагоня. Пасля Юрый Азаронак выпусціў яшчэ некалькі прапагандысцкіх фільмаў, напрыклад, «Закуліса» і «Таемныя спружыны палітыкі». Кожны з іх выйшаў таксама ў патрэбны для Лукашэнкі час. Першы перад рэферэндумам 96-го года, а другі перад прэзідэнцкімі выбарамі 2001-го. Тады рэпутацыя ў Азаронка бацькі была прыкладна такой жа, як цяпер у яго сына, калі не сказаць, што горш. З ім судзіліся апазіцыйныя палітыкі, а Мікола Статкевіч нават прыйшоў разбірацца асабіста і адвесіў старэйшаму Азаронку добрую аплявуху. Адметна, што цяпер за такое б Статкевіча адправілі ў калонію, але ў 90-х Міколу пакаралі толькі сімвалічным штрафам, менш за $20. Сам жа прапагандыст паціху рабіў кар'еру. Напрыклад, ён загадаваў літаратурна-драматычнай рэдакцыяй нацыянальнай дзяржаўнай тэлерадыёкампаніі Беларусі, а таксама кіраваў інфармацыйным аддзелам Беларускага патрыятычнага саюзу моладзі. Пасля ён нават быў прэс-сакратаром Генпракуратуры Беларусі, якую тады ўзначальваў найбліжэйшы лукашэнкаўскі паплечнік Віктар Шэйман. У 2005 годзе кар'ера Юрыя Азаронка дасягнула піку. Ён быў прызначаны намеснікам старшыні тэлерадыёкампаніі і нават атрымаў званне заслужанага дзеяча культуры Рэспублікі Беларусь. Праўда, на гэтай пасадзе прапагандыст адпрацаваў усяго 3 гады. У 2008-м Лукашенка звольніў яго, цытата, за здзяйсненне правіны, несумяшчальнай са знаходжаннем на дзяржаўнай службе. Паводле неафіцыйнай інфармацыі, пасля няўдалага выступлення на Еўрабачанні спевака Руслана Аляхмо, прапагандыст напіўся і прапусціў самалёт. Ды і ўвогуле хадзілі чуткі, што ў запоі ён сыходзіў неаднаразова. Пасля такога звальнення Юрый Азаронак заставаўся ў ценю да канца жыцця. Нейкі час ён кіраваў тэлеканалам для людзей з праблемамі слыху ЖСТБ, а пасля працаваў у аддзеле інфармацыі і грамадскіх сувязяў управлення справамі Лукашэнкі пад кіраўніцтвам Віктара Шэймана. Пра смерць свайго бацькі сёння паведаміў Рыгор Азаронак, прычым Юрый Азаронак сканаў роўна ў свой дзень народзінаў, калі яму споўнілася 60 гадоў. Яго пахаваюць на Лепельшчыне, адкуль ён сам родам. Рыгор Азаронак праводзіў бацьку наступным абяцаннем, цытата, вечна захоўваць яго памяць і працягваць яго справу ў славу прэзідэнта Рэспублікі Беларусь Аляксандра Рыгоравіча Лукашэнкі. І яшчэ адна нечаканая смерць у шэрагах улады. У 43 гады памёр былы ідэолаг кобрынскай міліцыі падпалкоўнік Андрэй Дарагакупец. Што стала прычынай смерці, публічна не кажуць, але са спачувальных паведамленняў можна зразумець, што апошнім часам сілавік цяжка хварэў. Лукашенка крычыць, пагражае расстрэламі і жорстка адчытвае сваіх. Сёння ён правёў вялікую нараду, галоўнай тэмай якой сталі цэны. Сегодня у нас в повестке дня важнейшая тема – новая система регулирования цен. Я ее часто называл справедливой формулой, которую вы должны были выработать и внести на рассмотрение. То есть домашнее задание. Посмотрим, как вы его выполнили. Ну а калі вы раптам не ведалі, якія цэны ў Беларусі, то вось вам адказ. А цены у нас самые низкие в мире. Самые низкие. Ну а калі вам не хапае грошай на гэтыя самыя нізкія ў свеце цэны, то у Лукашэнкі ёсць адказ і на гэта. Они, может быть, не удовлетворяют всех. Они никогда не будут удовлетворять. Но это самые низкие цены в мире. И если ты не можешь купить, ну так иди работай. Иди на вторую, на третью работу, ищи себе работу. Если тебя не берут, ну давай посмотрим, как ты в школе учился. Что у тебя в голове есть. Сегодня лишь бы кого-то не советские времена на работу не возьмут. Нужен человек, который будет давать результат. С этой точки зрения стань перед зеркалом, посмотри на себя, сможешь ли ты давать этот результат. Ну вот такая непопулярная позиция, но она жизненная.
Акрамя таго, Лукашенко пахваліўся сваёй мудрасцю ў 22 годзе, калі пачаў абмяжоўваць цэны і адначасова прызнаў віну ва ўсіх правалах. Праўда, віну сваю альбо сваіх чыноўнікаў тут пытанне застаецца адкрытым. Вместе с тем, по некоторым группам товарам статистика не такая оптимистичная. Речь прежде всего об овощах. Цены на них зимой ежегодно повышаются на 15-20%. А что вы мне обещали в правительстве? Дайшло нават да таго, што Лукашенко перад усімі перакрыўляў трасянку былога віцэ-прэм'ера Леонида Зайца. Когда я говорил, если у нас не хватает в этот период помидор, огурцов, которую мы можем произвести, запросто можем, давайте построим теплицы. Мы это можем делать, это мгновенно делается. Давайте построим и будем получать больше. Тогда мне в правительстве заявили, от премьер-министра до известного Леонида Константиновича Зайца, подсветим. Подсветим, и огурцы, помидоры вырастут сами. Подсветили? Ад Лукашэнкі атрымалі і іншыя чыноўнікі. Спачатку пад раздачу трапіў адказны за эканоміку віцэ-прэм'ер Снапкоў. Читаю один документ, ой, как хорошо у нас. Читаю второй документ, совсем плохо в связи с регулированием цен. Третий документ опровергает все предыдущие. Я начинаю смотреть. Интересно, а кто же это? Видимо, разные ведомства. Мне направили документы. Открываю. НГ Снапков. Второй документ НГ Снапков. Третий документ НГ Снапков. Затым верная старшыня Белстата Інна Мядзведзева. А, как я считал, вполне вменяемый человек, Инна Медведева наша, которая в жизни живет там, она вдруг мне пишет, что ценообразование зависит от спроса и предложения. И типа нечего тут корячиться. Вот это не мне заявляла, кое-кому. Мне те люди передали позицию. Не пазбег вывалачкі нават кіраўнік камітэта дзяржкантролю Герасімаў. Вы, Василий Николаевич, вы мне не пишите свои опусы и сказки на 25 листов. Мне некогда их читать, принимайте меры. Ну а пасля пачаліся ўжо праклёны без адраса, але накіраваныя падобна на ўсіх уладальнікаў гандлёвых сетак. Бедные, нищие, обездоленные живут в особняках. 7 автомобилей импортного производства. Вы не знаете этого? 12 любовниц, извините меня. Я не против. Содержи хоть 20, но за свой счет. И все. Это себестоимость, себестоимость. Если говорить о цене. А то, что не влезло в брюхо его, он вывозит за границу и прячет там деньги. У выніку Лукашенко пачаў крычаць ужо на ўсіх і пра ўсё на свеце. Ён пагражаў і расстрэламі. Большинство производителей и торгашей думают, и переработчику. Вы знаете, вот до выборов потерпим, как это в других странах бывает. А после выборов это пойдет само собой, как всегда было. Упаси вас Господь от этого. Расстрельная статья, как минимум. Предупреждаю вас. Дурить людей никому не будет позволено. Я за это, по крайней мере, первым несу персональную ответственность. Члены правительства, губернаторы во вторую очередь. І проста ў вочы казаў пра хабарніцтва сваіх падначаленых. Праўда, дазваляе ён яго ці не па выніку гэтых крыкаў зразумець цяжкавата. Установила надбавку на импорт большую, чем на отечественные товары. Не так? Так. Вы этого не видели? Ну так что вы мне говорите про спрос-предложение? Какое это регулирование? Это коррупция. Какому импортеру вы хотели подыграть? Докажите мне, что он вам не заплатил, чего-то на лапу не положил. Никогда не докажете. Я, конечно, не собираюсь вас упрекать в том, что вам давали взятки за это, но, извините, это подозрение. Самае цікавае, што за ўсімі гэтымі воплямі Лукашэнкі так і не паказалі і не сказалі хоць нешта канкрэтнае пра яго так званую справядлівую формулу цэнаў. Якой яна будзе і калі, адказу няма. Это главный ваш экзамен. На нас смотрят люди, нас поддерживают. Мы все взахлеб радовали, что за нас проголосовали на последних выборах. Народ поверил, а мы что? Не хотите работать? Момент. Идет назначение правительства, момент, уходите. Сидят, выдумывают какую-то формулу. И у каждого свое мнение в голове. Президент поставил задачу и нарисовал колею.
из которой вы не можете выскочить. У нас диктатура. И эту диктатуру народ поддержит. Напрыканцы Лукашенко нават выпадкова сказаў чыстую праўду. Любой маломальский журналист, стоящий передо мной, и даже простой человек скажет, что цены растут, потому что товаров не хватает. А Медведев говорит, товаров хватает, но тем не менее цены растут. Значит, мы плохо работаем. Мы работаем отвратительно. Бізнес на крыві і мільёны даляраў для былога міністра Лукашэнкі. У мінскіх Драздах, дзе жыве праўладная номенклатура, прадаюць чарговы шыкоўны дом. За трохузроўневы катэдж у 340 метраў з італьянскай мэбляй і нямецкай сантэхнікай просяць 12 мільёнаў 700 тысяч беларускіх рублёў, а гэта каля 4 мільёнаў даляраў. Але самае цікавае тут, хто прадае гэты дом, бо паводле звестак на сярэдзіну 21 года маёмасць была аформленая на 66гадовую Аллу Навумову. Гэта жонка экс-міністра ўнутраных спраў Беларусі Уладзіміра Навумова. У пачатку 90-х ён кіраваў мінскім спецназам. У 99-м узначаліў службу бяспекі Лукашэнкі і быў яе кіраўніком да верасня 2000 года. Беларуская апазіцыя лічыць, што ў 99-х-2000-х ён удзельнічаў у фізічнай ліквідацыі галоўных супернікаў Лукашэнкі і расчысціў апошняму шлях да новага прэзідэнцкага тэрміну. У перыяд, калі будаваўся канкрэтна гэты дом, Уладзімір Навумаў займаў пасаду міністра ўнутраных спраў. На гэтай пасадзе ён працаваў з 2000 па 2009 год. Пасля адстаўкі з высокай міністарскай пасады Навумаў таксама не згубіўся. У пачатку 2010 года ён з'ехаў у Маскву, дзе працаваў у дзяржаўнай карпорацыі Растэхналогіі. Пасля у адной з камерцыйных фірмаў Навумаў забяспечваў бяспеку дастаўкі тавараў у Паўднёвую Амерыку. З пачаткам вайны ва ўкраіне былы міністр канчаткова адкінуў прынцыпы, калі яны ўвогуле былі. З лістапада 23 года Уладзімір Навумаў з'яўляецца ўладальнікам 75% долі кампаніі пад назвай «Зорка Фуд», зарэгістраванай у Маскве. Гэтая фірма гандлюе збожжам і хутка яна перанесла дзейнасць на акупаваныя тэрыторыі Данецкай вобласці Украіны. У пачатку 23 года фірма Навумова афіцыйна адкрыла філіял у акупаваным расейцамі Марыупалі і перапраўляе праз Марыупальскі порт зерне. Прыбытак гэтага навумаўскага бізнесу ў 23 годзе склаў каля 2 мільёнаў даляраў. Іншы высокі лукашэнкаўскі міністр працягвае рыхтавацца да вайны. Гаворка ідзе пра міністра абароны Віктара Хрэніна і праверку боегатоўнасці беларускіх войскаў, якая праходзіць з пачатку лютага. Цяпер Хрэнін кажа, што ў межах гэтай праверкі з запасу прызвалі ажно 5000 чалавек. А таксама міністр пахваліўся выпрабаваннямі нейкіх мадэрнізаваных боепрыпасаў для барацьбы з беспілотнікамі. Мяркуючы па фота, гэта звычайныя патроны для аўтамата, дзе кулі замянілі элементамі са шротам. Пакуль Хрэнін абяцае барацьбу з беспілотнікамі, яны па начах працягваюць падаць на Беларусь. Ноччу 27 лютага невядомы лятальны апарат упаў на гаспадарчую пабудову ў Гомельскім раёне і ў выніку выбухнуў. Пра гэта выданню «Флагшток» паведаміў уладальнік дачнага ўчастка, размешчанага ў гэтым раёне. Пасля падзення адбыўся выбух, у выніку якога будынак быў цалкам разбураны і ўзнік пажар. Паводле папярэдніх звестак, беспілотнік зваліўся ў раёне вёскі Зябраўка, якая знаходзіцца за некалькі кіламетраў на поўнач ад вайсковага пасёлка з такой жа назвай. Дакладныя каардынаты месца падзення пакуль невядомыя, але жыхары паўднёвых ускраін Гомеля паведамлялі пра гукі далёкай стральбы, а пасля апоўначы быў зафіксаваны выбух. У афіцыйных зводках пра падзеі нічога не кажуць. Нават у зводках МНС інфармацыі пра пажар у Зябраўцы ніяк не згадваецца. Што гэта было? Чарговы расійскі шахет ці заблукаўшы падчас тых вучэнняў беларускі дрон, інфармацыі няма. Улады, як звычайна, працягваюць маўчаць. Жорсткі вырак для вядомага аналітыка. Гаворка ідзе пра Андрэя Паротнікава, кіраўніка аналітычнага цэнтра «Беларус Security Блог» і ваеннага эксперта. Мужчыну затрымалі яшчэ ў жніўні 23 года, а пасля па дзяржаўным канале АНТ паказалі пра яго фільм. У ім намеснік начальніка следчага ўпраўлення КДБ Канстантин Бычак казаў, што беларускі аналітык нібыта супрацоўнічаў з польскай разведкай. Па версіі КДБ Паротнікаў выконваў заданні па зборы і аналізе звестак у сацыяльнай, эканамічнай
эканамічнай, палітычнай і ваеннай сферах, у тым ліку закрытага характару. Агулам аналітыку выставілі ажно 5 вельмі сур'ёзных абвінавачванняў. Гэта здрада дзяржаве, змова з мэтай захопу ўлады, садзейнічання экстрэмізму, удзел у экстрэміскім фарміраванні і, нечакана, перашкода ажыццяўленню выбарчых правоў. Цяпер стала вядома, колькі за гэта ўсё даў суд. Андрэя Паротнікава пасадзілі на 10 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Беларускія франкенштейны. У Віцебску знайшлі хлебабат. Калі што, гэта не хлебны батальён у войску, а новы прадукт мясцовых булачнікаў у краме. То бок адна палова гэта чорны хлеб, а другая белы. Каштуе гэты мучны мутант 1 рубель 79 копеек і прадаецца ў крамах сеткі Санта. Жартаўнікі ў каментарыях ужо чакаюць з'яўлення кілбасыра і зефіра-пернікаў. Іх, дарэчы, пакуль няма, але ў Гродна, напрыклад, ёсць Валгаці. Гэта аўтамабіль, які спераду выглядае як старая савецкая Волга, а ззаду як люксавы франка-італьянскі спорткар Бугаці. Стварылі Валгаці сваімі рукамі мясцовыя механікі. Яны кажуць, што на гэта сышло 3,5 гады працы і 100 тысяч даляраў. Прычым донарам для ўсяго стала ўвогуле трэцяя марка аўто. Гэта BMW 6 мадэлі, так што вычварацца з назвай можна яшчэ доўга. Адметна, што такую самаробку праблематычна паставіць на ўліку Беларусі, таму каб на ёй ездзіць, машыну прыйдзецца рэгістраваць у Расіі, дзе гэта зрабіць прасцей. Аўтары гатовыя рабіць такіх монстраў усім ахвотным, але гэта будзе каштаваць пакупніку 120 тысяч даляраў. Карацей, сеў у Валгаці і паехаў у краму па хлебабат. Наступная навіна не з Беларусі, але настолькі феерычная, што проста нельга прайсці міма. У Францыі цяпер разварочваецца гісторыя, вартая ці то трылеру, ці то камедыі. У Тулузе ў мужчыны скралі заплечнік, дзе была банкаўская картка з грашыма. Мужчына адразу звярнуўся ў банк, каб яе заблакаваць, але аказалася, што карткай ужо расплаціліся ў мясцовай краме. Прадавец той крамы распавёў, што пакупкі рабілі двое. На выгляд бяздомныя. Яны набылі імгненны латарэйны білет і шок. Раптоўна сарвалі джекпот, выйграўшы 500 тысяч еўра. Далей цытата. Яны былі настолькі шчаслівыя, што забыліся свае асабістыя рэчы і выбеглі з крамы як вар'яты. Але наступны паварот гэтай і так неверагоднай гісторыі яшчэ весялейшы, бо аказалася, што забраць выйгрыш немагчыма без асабістай прысутнасці ўладальніка банкаўскай карткі, якой аплацілі латарэйны білет. Да таго ж час на атрыманне грошай лімітаваны усяго 30 дзён. Цяпер атрымліваецца, што выйграныя паўмільёны еўра не могуць забраць ані бяздомныя, бо картка не іх, ані ўладальнік той карткі, бо ў яго няма шчаслівага білета. Бяздомныя пакуль хаваюцца, да таго ж іх шукаюць паліцыя і пракуратура, але ўладальнік карткі вырашыў прапанаваць сваім удачлівым рабаўнікам здзелку. Ён абяцае адклікаць сваю заяву ў паліцыю наконт крадзяжу карткі і дараваць злачынства бяздомным, калі яны аддадуць яму і саму картку, і шчаслівы латарэйны білет. Але і гэта не ўсё. 500 тысяч еўра мужчына таксама гатовы падзяліць пароўну з тымі злодзеямі. Маўляў, без яго яны б не выйгралі, але і без іх ён бы таксама не набыў гэты білет. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісывайцеся на канал, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.